Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У гэтыя святочныя дні мы запрашаем вас у павучальны мір Бібліі. Разам з евангелістам Лукой мы пазнаёмімся з нараджэннем, жыццём і служэннем Ісуса Хрыста. Яго гісторыя – гэта гісторыя надзеі, гісторыя аптымізму, гісторыя святла. Няхай нашы вочы будуць расплюшчаныя, а вушы настроеныя на нябесную хвалю. Тады рэха слоў і спраў Хрыста будзе гучаць і ў нашым сэрцы. Павучальнага ўсім падарожжа. Калі ж Ісус, варты і рэлігійныя начальнікі вярнуліся да палаца Пілата, там ужо сабраўся вялізны натоўп. Вайсковыя начальнікі, людзі, якія святкавалі Пасху і многія іншыя, цяпер стаялі перад яго судным месцам. Тым не менш, Пілат усё яшчэ не жадаў асуджваць Ісуса. Я нічога вартага смерці не знайшоў. Трэба пабіць яго і адпусціць. Аднаго вязня ты павінен сёння вызваліць з нагоды свята. На Пасху для рымлян стала звычаем адпускаць аднаго вязня, асуджанага на смерць. Адпусці нам Вараву. Так, Таго да страты. Вараву. так, вызвалі нам Вараву. Укрыжуй гэтага! Укрыжуй яго! Ты і ты, бізуноў яму! Але жорсткае збіццё Ісуса ахоўнікамі не задаволіла лютасць натоўпу. Чаго ты чакаеш, Пілат? Прибі його до крижа! Прибі його! Прибі його до крижа! Прибі його! Прибі його! Укрыжуй гэтага! Укрижуй його! У гэтым натоўпе было і некалькі паслядоўнікаў Ісуса, але іх галасы патанулі ў крыку. Чаму ви катуєте його? Ён Ісус! Пакіньце яго, гэта Месія! Я нічого благого не зробив! Падымі яго. Баючыся бунту, Пілат нарэшце згадзіўся, каб Ісуса ўкрыжавалі, прыбілі цвікамі да драўлянага крыжа. Пад ціскам натоўпу Пілат згадзіўся вызваліць забойцу Вараву. Калі ж ён аддаў загад укрыжаваць Ісуса, то сказаў: «Я не вінаваты ў крыві гэтага чалавека». Його кров буде на нас і на наших дітях! Рымскія салдаты рыхтаваліся выканаць загад. Ты уратуеш нас, вялікі цар! Ты уратуеш нас! Твары цуд дзеля сябе! Трэба брацца за справу! Так, спадар. Зноў збіўшы яго, салдаты апранулі Ісуса ў яго ўласнае адзенне і прывязалі да параненай спіны драўлянае бервяно. Затым яны выпіхнулі яго на перапоўненыя вуліцы Іерусаліму і прымусілі яго ісці праз горад. Іди! Расступитеся! Отойдите с дороги! Каля 9 гадзін раніцы салдаты накіраваліся да звычайнага месца пакарання за межамі Іерусаліму, Галгофы або месца чарапоў. Разыдзіся! Ён ужо паўмёртвы! Дорогу! Дорогу! Навошта было гэта катаваць яго? Слабое знясіленне Хрыстос спатыкаўся па дарозе. Бервяно ўсё яшчэ прывязанае было да яго спіны. Каб не спыняцца, рымскі начальнік шукаў на топе каго-небудзь, хто змог бы несці бервяно замест Ісуса. Ты! Як ты завешься? Сымон Кірынеец. Ходи сюды! Разрэжце вяроўкі! Ты понесешь! Хутчэй ідзі! Назад! Пакінь яго! Назад! Назад! Расступіся! Прэч з дарогі! Калі салдаты прывязалі бервяно Сымону, да Ісуса падышлі некалькі жанчын. Мы плачам па табе, Господи. Выпі гэта, выпі. Пі, Божа! Дочки Иерусалимские, не плачьте по мне, але плачьте по сабе и детях ваших. Бо калі зеленому дрэву гэтае робяць, то з сухим што станецца? Уратуй тебе, Бог. Мы помолимся за тебе. Нарэшце яны прыйшлі на Галгофу і пачалася жудасная работа. З Ісуса, з якім вялі 2 ліхадзеяў, знялі верхняе адзенне. Яго бервяно было прымацавана да драўлянага слупа, утвараючы крыж, да якога прыбілі цвікамі яго рукі. А салдаты загналі шыпы ў яго ногі. Отцягніся! Поднимайте!
Ты уставляй кол. Отпустите веревки! Падняўшы ўгару ўсе 3 чалавечыя крыжы, салдаты зрабілі надпіс над Хрыстом. Гэты ёсць цар юдэйскі. Затым яны чакалі смерці і назіралі за натоўпам, які стаяў побач. Праз некаторы час Ісус загаварыў з крыжа. Даруй ім, ойче, бо не ведаюць, што робяць. Сярод гледачоў стаялі некаторыя рэлігійныя начальнікі, якія абвінавачвалі Ісуса. Іншых ратаваў, хай уратуе сябе самога. Уратуй сябе, калі ты месія! Зайди з крыжа! Твары цуд дзеля сябе! Салдаты, якім не дазволена было пакідаць варту, знайшлі забаву вырашыць, каму дастанецца адзежа Хрыста. Не простое денье, судодейное. Чакай! Отпусти! Не, ну не рви яе! Слухай! Давай кинем жерабі, а? Калі Ісус быў на крыжы, адзін салдат паднёс да яго вуснаў губку, змочаную ў віне, змешаным са смірнай. Выратуй сябе, калі ты цар юдэйскі. Ісус адмовіўся ад віна. Зладзеі, якія віселі па баках ад яго, нарэшце загаварылі. Ты не месія! Уратуй сябе нас! Ці ты не боишься Бога, калі сам асуджаны на тое ж. А ён нічога благого не зрабіў. Памяні мяне, Господи, калі прыйдзеш у царство Твоё. Па праўдзе кажу, сёння ж будзеш у раі са мною. Ойче, руки твои отдаю, долг мой. Жорсткі рымскі начальнік бачыў, як гінулі многія, але каб гэтак ніколі. Хвала Господу. Сапраўды гэты чалавек быў праведнік. Салдаты працялі кап'ём бок Ісуса. Пацякла кроў і вада, сведчанне таго, што ён сапраўды быў мёртвы. Целы пакідалі вісець на крыжах на ноч, але не ў вялікія святыя дні. Язэп з Арымафея, рэлігійны начальнік, што не згадзіўся са смяротным прысудам, запрасіў у Пілата дазволу пахаваць цела Ісуса. Пілат дазволіў. Язэп ахінуў цела Ісуса плашчаніцаю, паклаў яго ў новай магіле і залажыў уваход цяжкім камнем. Выходзячы з магілы Язэпа, яго памочнікі заўважылі гурт жанчын. Яны ішлі за Ісусам, пакуль ён быў жывы, і назіралі здалёк яго смерць. Даруй нам, мы ідзем да цела Господа нашага. Добра, як хочаце. Пойдзем хутчэй. Субота надыходзіць. Даведаўшыся, дзе знаходзіцца магіла, жанчыны вярнуліся ў горад, каб падрыхтаваць пахі і палатно. Згодна са звычаем, гэта патрэбна было, каб загарнуць цела Ісуса. У нядзелю раніцой з першымі промнямі сонца жанчыны паспяшаліся да магілы. Яны ведалі, што ім будзе цяжка, бо камень пры ўваходзе ў магілу быў вельмі вялікі. Да іх шчырага здзіўлення камень быў адвалены, і высветлілася, што цела Ісуса знікла. Толькі яго палатніна засталася на месцы, дзе палажылі яго. Раптам з'явіліся два чалавекі ў бліскучым адзенні. Жанчыны задрыжэлі ад страху, калі анёлы загаварылі да іх. Што вы шукаеце жывога сярод памёршых? Яго няма тут, ён уваскрос. Успомніце, як мовіў вам у Галілеі. Сын чалавечы мусіць быць выданы ў рукі грэшнікаў і будзе ўкрыжаваны, а на трэці дзень уваскрэсне. Успаміны пра Ісуса агарнулі жанчыну, успаміны пра ўсё, што ён ім казаў, калі вучыў на пагорках і па дарозе. Нікому пра тое не кажэце. Сын чалавечы мусіць многа выцерпець і быць адрынутым і забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць. Па-іншаму ўсё зразумеўшы, жанчыны кінуліся шукаць 11 апосталаў Ісуса. Слухайте, камень быў адвалены, і мы ўбачылі, што цела Господа нашага няма. Што? Няма цела Господава? І два чалавекі
у адзенні бліскучым паўсталі перад намі і сказалі, што вы шукаеце жывога сярод мёртвых. Гэта праўда? Верьце нам. Это правда. Мы бачылі іх. Ідзі паглядзі сам. Пустая была пячора. Господа не было. Пётр, ты мусіш верыць нам. Пётр пабег, каб самому убачыць, і паколькі гэты мітуслівы дзень цягнуўся марудна, два другія чалавекі кінуліся збіраць паслядоўнікаў з дзівоснай весткай. Господ сапраўды ўваскрос! Ён з'явіўся Сымону! Ён ішоў з намі, але мы не зналі, хто гэта. Але як пераламаў хлеб, пазналі яго. У Емаусе? Як ён там апынуўся? Мір усім вам. Раптам Ісус стаў сярод іх. Ні адныя дзверы не адчыніліся, не зачыніліся. Господи! Што сумеліся? І дзеля чаго такія думкі ўваходзяць у сэрцы ваше? Паглядзець на рукі і ногі мае. Бачце, гэта я сам. Дакраніцеся да мяне. Ісус падышоў бліжэй, каб яны добра маглі бачыць сляды цвікоў на яго руках і нагах. Адзін з вучняў падаў яму кавалак печанай рыбы, і ён еў яе. Бо дух цела і касцей не мае. Вось тое, пра што я казаў, як яшчэ быў з вамі. Што належыць спраўдзіцца ўсяму напісанаму пра мяне ў законе Майсеевым, у прароках ды псальмах. Так напісана. Месія будзе цярпець і ўваскрэсне з мёртвых на трэці дзень. У імя яго абвяшчацца будзе пакаянне і дараванне грахоў ва ўсіх народах, пачынаючы з Єрусаліма. Вы ж сведкі гэтаму. І я пасылаю абяцанне бацькі майго на вас. Вы ж заставайцеся тут, дакуль не агорніцеся сілаю звыш. Ісус з'яўляўся шмат разоў розным гуртам паслядоўнікаў, а аднойчы 500 чалавекам. Нарэшце, на 40-й дзень пасля яго вяртання да жыцця з мёртвых, Ісус прывёў сваіх апосталаў у сад на гары Аліўнай. Ён падняў рукі і сказаў: «Благослови вас, Господ. Даў ён мне вялікую уладу на небе і на зямлі. Дык ідзеце, навучэце ўсе народы, хрысцеце іх у імя Айца і Сына і Святога Духа, навучэце іх выконваць, што я наказаў вам. Я з вамі ва ўсе дні, да сканчэння веку. Аман». Калі Ісус закончыў гаварыць, ён знік у воблаках і ўзнёсся на нябёсы. З дня яго нараджэння да вяртання на нябёсы жыццё Ісуса было незвычайным. Ён не быў падобны ні на воднага чалавека, які калі-небудзь жыў. Ісус быў пасланы Богам для асаблівай мэты – прынесці ўсім людзям вестку надзеі і абнаўлення. І ён прыйшоў з надзвычайнаю сілаю, сілаю Бога, каб лячыць хворых, выганяць з людзей злых духаў і супакойваць вятры і воды. Такімі цудамі Ісус пацвердзіў, што ён быў тым, кім казаў – Сынам Божым. Вы праслухалі заканчэнне гісторыі Ісуса. Гэта аднаразова заканчэнне і пачатак. Калі ласка, накіроўвайце свае лісты на адрас Трансусветнае радыё, паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Слухайце нас у інтэрнэце twr.fm. Да сустрэчы. Божых вам дабраславенняў.